Адлік новага часу ў развіцці беларускай культуры традыцыйна пачынаецца з 1920 года. У траўні ўсходняя Беларусь была вызваленая ад польскай акупацыі і ўрэшце скончыўся, хоць і са значнымі тэрытарыяльнымі стратамі, трагічны перыяд войнаў, Першая сусветная грамадзянская польская і рэвалюцый, лютаўская і кастрычніцкая, якія ўшчэнт разбілі і знясілілі былы паўночна-заходні край загінулай імперыі. Беларусь адпакутавала гэты час напоўніцу. Менавіта на нашай зямлі больш за 11 месяцаў стаяў фронт. Вяліся маштабныя баявыя дзеі, некалькі мільёнаў чалавек сталі бежанцамі альбо былі прымусова вывезены ў глыб імперыі. Згодна з імперскай ваеннай тактыкай выпаленай зямлі была фактычна знішчаная сельская гаспадарка, вывезеныя матэрыяльныя і культурныя каштоўнасці, нават царкоўныя званы. Беларусаў па чарзе рабавалі і вербавалі ўсе арміі, што па тых ці іншых прычынах праходзілі праз гарады і мястэчкі. Да іх сэрцаў і думак звярталіся паламяныя агітатары то адной, то іншай улады. А ў 1918 годзе, згодна з брэсцкімі дамовамі, так званы брэсцкі мір, заходняя частка гістарычнай Беларусі адышла да Польшчы, разарваўшы край напалам. Нягледзячы на тое, што вызваленне ад так званых белапалякаў несла таксама не надта папулярная ў народзе сіла чырвоная армія, усё ж сустракалі і яе, і новую ўладу з палёгкай, бо яна абяцала найперш мір. Разам з вызваленнем саветы прынеслі і ўсе тыя прыгожыя, натхняльныя ідэі, якія раздзьмулі сацыяльны пажар па ўсёй былой імперыі. Зямлю сялянам, фабрыкі рабочым, уладу народу. У новай улады былі не толькі ідэі, але і ясныя, зразумелыя людзям планы, і акрамя таго, жорсткая сіла і бескампраміснасць у выкананні сваіх мэтаў. Да смерці і гвалту людзі 20-х былі ўжо прызвычаеныя. Таму дыктатура пралетарыяту не ўспрымалася як нонсенс, затое новая сацыяльная палітыка і абяцаны мір сапраўды натхнялі. Да таго ж у Менску, нават у самых неспрыяльных умовах Першай сусветнай вайны і польскай акупацыі струменіла жывое і імпэтнае беларускае жыццё. Правобразам будучых культурніцкіх установаў і аб'яднанняў стала легендарная беларуская хатка. Спачатку проста сталоўка для бедных, валанцёрскі праект неабыякавых мінчан, вакол якой згуртаваліся самадзейныя тэатральныя трупы, народныя хоры, маладыя паэты і іх прыхільнікі. Тут яшчэ за палякамі ставіліся беларускія п'есы, праходзілі канцэрты, ладзіліся выступы, і адначасова менавіта адсюль стартавалі дабрачынныя праекты для бежанцаў, дзяцей-сірат, менскай моладзі. Шчэ ў 1918 годзе, пасярод агульнай сацыяльнай катастрофы, беларусы ўпершыню ў гісторыі ўзнялі голас за ўласную палітычную суб'ектнасць. Узнік рамантычны праект Беларускай народнай рэспублікі. У самых неспрыяльных умовах невялікая колькасць адчайна смелых і упартых людзей здолелі заявіць пра сваю дзяржаву не толькі сяброўскаму колу, але і ўсяму свету. Яны дэкларавалі незалежнасць, утварылі ўрад, распрацавалі фінансавую і юрыдычную сістэмы, наладзілі міжнародныя сувязі, нават спрабавалі арганізаваць уласную армію. Калі б гэты прыгожы,
Хоць безнадзейны праект не з'явіўся, наўрад ці беларусы змаглі б прэтэндаваць на суб'ектнасць у тым утварэнні, што хутка і крывава прыходзіла на змену памерлай расейскай імперыі. Але БНР была, і таму ў 1921 годзе была абвешчаная БССР. Спачатку ў складзе толькі 6 невялікіх паветаў вакол Менску, да якіх з часам далучаліся ўсё новыя і новыя землі гістарычнай Беларусі. Так склалася, што і сярод дзеячаў БНР, і сярод айцоў-заснавальнікаў БССР былі ў асноўным людзі культуры, пісьменнікі, Вацлаў Ластоўскі, Алесь Гарун, Цішка Гартны, Міхась Чарот, гісторыкі Іван Луцкевіч, журналісты Антон Луцкевіч, Аляксандр Чарвякоў, Фабіян Шантыр, Сцяпан Булат, Алесь Бурбіс, настаўнікі Усевалад Ігнатоўскі, Антон Баліцкі. Гуманітарыі, людзі культуры, беручыся за дзяржаўнае будаўніцтва, і самі стваралі культуру і разумелі яе выключнае значэнне для новага часу. Менавіта таму фактычна любая культурніцкая ініцыятыва атрымлівала падтрымку на самым версе новай улады, пакуль на чале краіны стаялі так званыя нацыянал-камуністы, людзі, якія найперш дбалі пра Беларусь і толькі потым пра лінію партыі. Развіццё БССР ідзе шпарка і натхняе людзей, гатовых мірыцца шмат з чым дзеля светлай будучыні, якая нарэшце стала больш ці менш акрэсленай. Прынамсі ў абяцаннях. Будуюцца вуліцы ў гарадах, заводы і фабрыкі, адкрываюцца беларускія, польскія, габрэйскія школы, тэхнікумы, інстытуты і універсітэт. Утвараецца інстытут беларускай культуры, легендарны інбелкульт. Пачынаюць выходзіць газеты і тоўстыя часопісы, не толькі масавыя, але і спецыялізаваныя. Пачынаецца дзяржаўная палітыка беларусізацыі, якая тычыцца культуры і адукацыі, а таксама справаводства, судоў, тэхнічнай дакументацыі. У першай палове 1920-х людзі культуры настолькі захопленыя ўпершыню адчутай магчымасцю ствараць культуру на сваёй зямлі, што свядома ці несвядома заплюшчваюць вочы на гвалт і ціск, які суправаджае будаўніцтва новага жыцця. Некаторыя дзеячы беларускай культуры эміграцыі нават пераязджаюць у БССР, большасць з іх на сваю смерць у 30-х. Мы можам даволі выразна акрэсліць храналагічна залаты век беларушчыны 1921-1929 гады. Менавіта ў 1929 улады СССР у Маскве пачынаюць метадычнае і няўхільнае змаганне з маладымі нацыянальнымі элітамі савецкіх рэспублік і фактычна за 2 гады знішчаюць пярэсты і багаты культурны працэс, уніфікуючы яго да ідэалагічна правільнага ўзору. У 1930-е культурны рост спыняецца, а ў 1937-38 годах інтэлігенцыя, што будавала новае жыццё, знішчаецца фізічна па ўсім саюзе. Між тым наробак гэтага няпростага, але вельмі магутнага перыяду ўвасобленай нацыянальнай мроі аб сваёй зямлі і сёння яшчэ вызначае і кірункі мастацкага пошуку, і якасць культурнай традыцыі, і абрысы будучыні сучаснай беларускай культуры.